It's time for tea, my sweetheart. Who is this? Гэта статуя беларуса? Можа быць, вы чулі што-небудзь пра Беларусь? Гэта Балканы? На жаль, я не змагла разабраць слоў. Беларусаў есть рэпутацыя ў Новай Англіі, што мы вельмі адукаваныя. Куды вы меня привезли? Да, Беларусь — это там, где мы. Мои картины, яны зараз по ўсім свеце знаходзяцца. Беларусы секси. Што мы, калі ўжо ўзяліся, то мы ўжо не адступім. Без культуры няма нацыі. Для Беларуси это Теслу. А сам ён рабіў геликоптеры. Мне очень стыдно, что нас в свое время не научили свободно по-белорусски говорить. Так вот же ваш стяг, а там червоно-зеленый. Вітаю, я Олесь Чаховскі і вы на маім YouTube-канале «Беларускі вайб». Колькі класных, выбітных беларусаў, беларусак, нашых сучаснікаў вы можете з лёгкасцю прыгадаць? 20, 30, 50, а іх значна больш. Гэтыя людзі жывуць як у Беларусі, так і ў іншых краінах свету. Амаль кожны дзень я сустракаю беларусаў, беларусак, якімі хочацца ганарыцца, а іхнія гісторыі і жыццёвы шлях натхняюць і матывуюць. Вы глядзіце трэцюю серыю беларускага вайбу. Гэтым разам з Бостону. Увага! Калі вы раптам не бачылі дзве папярэднія серыі беларускага вайба, то мушу папярэдзіць, што прыліў эндарфінаў пасля прагляду непазбежны. It's time for tea, my sweetheart. Наведваючы Бостон, я не мог абмінуць святога для ўсіх беларусаў месца ў гэтым горадзе, месца, дзе ўсталяваны помнік Тадэушу Касцюшку. А вось вам і цікавыя, але малавядомыя факты пра пана Тадэуша. Нацыянальны герой Беларусі, ЗША і Польшчы Тадэуш Касцюшка быў не проста выбітным вайсковым афіцэрам, які змагаўся як за правы чалавека, так і за свабоду цэлых краін, такіх як Рэч Паспаліта і Злучаныя Штаты Амерыкі. Разам з тым ён ствараў цудоўную музыку, а таксама пісаў карціны. Прыгожую музыку, якую вы чуеце зараз, напісаў Тадэуш Касцюшка. Вось так я і вырашыў, што на гэтым месцы я пагутарыў з бостанцамі, запытаюся ў іх, што яны ведаюць пра Беларусь, ці ведаюць яны, хто такі Тадэуш Касцюшка і як яны ставяцца да сучаснай беларускай музыкі. Давайте паглядзім, што атрымалася. Вы ведаеце нешта пра гэтага джентльмена? Не ведаю. Ніколі не бачыў такога імя. Гэтага джентльмена я не ведаю. Можа быць, вы што-небудзь ведаеце пра гэтага джентльмена? На жаль, не. Не, я не вывучаў гісторыю Бостона. Гэта статуя беларуса? Хто гэта? Можа быць, вы чулі што-небудзь пра Беларусь? Так, я памятаю, што ў мінулым годзе былі праблемы, і я спрабую успомніць. Пра Беларусь? Так. Добра, што вы ведаеце пра Беларусь? Ну, не так ужо і шмат. Беларусь? Не ведаю. Насамрэч, я не з Бостона, я з Кембриджа. Я ведаю назву, але больш нічога. Ведаю, што гэта краіна. Беларусь? Ці ёсць нешта накшталт пярцовай намазкі з Беларусі? Я вось думаю пра ежу адтуль. Гэта Балканы, як Харватыя і ўсё астатняе? Гэта ў Еўропе, але, шчыра кажучы, я больш нічога не ведаю. Добра, ўсё ў парадку. Я бачу, як змяняе дзень вакол мяне. На жаль, я не змагла разабраць слоў, але музыка была прыемнай. Мне спадабалася яна. Не зусім упэўненая, што адбывалася на відэа. Усё, што магло, пайшло па-рознаму.
Мне гэта спадабалася, мне спадабаўся біт. Гэта быў сапраўды прыемны біт. Відавочна, я не магла разабраць слоў, але слухаць гэта было прыемна. Відэа ў пэўным сэнсе выклікала шмат эмоцый. Як быццам вы можаце адчуць гэта паміж двума галоўнымі героямі. Гэта даволі міла. Адчуваецца, што песня пра нешта глыбокае. Гэта як бы стварае адчуванне, што, магчыма, ты адпраўляешся на вайну, як быццам табе трэба будзе сутыкнуцца з чымсьці цяжкім. Вось што я адчувала з гэтай нагоды. Музычнае відэа. Я шмат увагі надала музычнаму відэа, і мне падалося, што яно атрымалася вельмі выразным. Мне вельмі спадабалася, як яно было зроблена. Гэта было сапраўды крута. Я таксама згодная, што біт быў сапраўды добры. White monkey flow, white monkey flow. Калі чуеш гэты мюзік, тады разам з намі гоу. Мы пакажем табе, хлопче, як тусуе наш раён. На зранку было 11, зараз больш за мільён. Карацей кажучы, ну што б ты панімаў. Шкада, што вы абодва не маглі гэта пачуць. Мне гэта вельмі спадабалася. Я думаю, што ваша мова сапраўды добра падыходзіць для такога роду музыкі. Падача сапраўды прыемная, добрая энергія. Вялікі дзякуй, што спынілі мяне і за гэта інтэрв'ю. Жыве Беларусь, жыве вечна. Чым у жыцці займацца мне? За рэп толькі я хачу брацца, як вырак праца на 500 баксаў вырас. Гэта гучыць для мяне ў асноўным як еўрапейскі рэп. Гэта ўсходняя Еўропа. Тым паваротам цыганка сказала всё. О, BMX. Табе гэта спадабалася? Так, гэта так па-іншаму. Я вырас на амерыканскім R&B, хіп-хопе і рэпе. А гэта іншы музычны густ. Гэта асвяжае. У якой краіне было запісана музычнае відэа? Усё было зроблена ў Беларусі. Так, мне спадабалася відэа. Я думаю, яно крэатыўнае. Я думаю, што амерыканская музыка больш аднастайная. Я не слухаў музыку, падобную на еўрапейскую, таму што я не сустракаў нікога канкрэтна з Еўропы. Падобна, што гэта упершыню ў маім жыцці. Праўда? Так, мне шкада, вельмі шкада. Дзякуй, што надалі мне гэты час. Дзякуй. Атрымлівае асалоду ад Бостона. Вядома, беражы сябе. Дзякуй. Калі ты болей не дзіця шчаслівага жыцця, на год працягласцю хаця б, на жаль, не гарантуе ЮНІСЕФ і на башку спагледжаных мыццях. Я не магу разабраць, пра што ён спявае, але мне падабаецца яго падача. Так, мне таксама. Так, мне спадабаўся гэты біт. Відавочна, я не разумею, пра што ён кажа. Я адчуваю, што калі б я мог гэта зразумець, то, верагодна, атрымаў бы велізарнае задавальненне. Але мне падабаецца падача, мне спадабаўся біт. Як ён сказаў, не так ужо і шмат людзей робяць рэп з гітары. Мне вельмі спадабалася гітара. Мне спадабаўся ягоны голас. Прыемна пазнаёміцца. Дзякуй. Пакуль. Бай-бай. Так, Марина, а слушайте, я вот вышел как у вёсцы на середину дороги. У вас якая машина? Ты уже колькі живешь у Америцы? Я ветэран, я жыву тут 24 гады. Уся беларуская гісторыя пачалася, як заўсёды, ў 20-м годзе, калі мы, хто не знаў адзін аднаго да гэтага лета, усе апынуліся ля Касцюшкі. Марына Львова, прадпрымальніца, заснавальніца школы вывучэння ангельскай мовы, займаецца развіццём бізнесу ў кампаніі Інтэртакс, якая акселеруе ў ЗША стартапы з Еўропы і Азіі. Ганаровая піар-менеджерка трушнага, без мукі, беларускага драніка ў Новай Англіі. Жыве ў ЗША 24 гады. Кожны год была ў Менску. Апошні раз у 2021. Да. Вельмі сумую, і Менск, горад, у якім нарадзілася, пражыла 30 гадоў свайго жыцця, і ён не сніцца вельмі часта. До 20-го года вы были, як вельмі шмат хто у эміграцыі ў Штатах, скажем так, просто такого агульнага кам'юніці рускамоўнага, то, так, што называецца, так. Да? Ну, мы так смеяліся з расіян, што яны увогуле нічога не ведаюць далей Расіі, і што для іх там Беларусь ці Украіна, ці Малдова, гэта ўсё некая акраіна жыцця, і смеяліся над тым, што яны вельмі абмежаваныя, і ва ўсіх ёсць імперскасць. Але у 20-м годзе я заўважыла, што маі сябры і родныя з Расіі сталі прыслухоўвацца да таго, што я ім кажу, сталі нават прыходзіць на нашы мітынгі і дапамагаць фінансава,
калі мы дапамагалі. У маёй сям'і у нас замешана шмат розных паходжанняў, і у меня вось зараз у сям'і ёсць і мае японцы, ёсць немцы, габрэі, беларусы, украінцы, палякі і рускія, фіны таксама. Але я з таго пакалення, якое вучылася ў сярэдніх школах, і можна было пазбавіцца ад беларускай мовы, асвабадзіцца. І для мяне гэта было так странна, што людзі, у якіх і маці, і бацька беларусы, вельмі часта вырашалі не вучыць мову. У далейшым жыцці мне беларуская мова дапамагала вучыць і польскую, і мои балканскія мовы. Это ўсё было толькі ў плюс. Камітае месца, дзе робяць шакалад, непасрэдна бостонскі. І гэта добры сувенір для сяброў, знаёмых, бізнес-партнёраў. Ну, для беларусаў, зразумела ж. А як же ж? А што пра беларусаў? Беларусаў ёсць рэпутацыя ў Новай Англіі, што мы вельмі адукаваныя, вельмі добра адаптуемся, вельмі у нас такая, як сказаць, філазофія, што калі чалавек працуе, павінен працаваць добра, сумленна. Сумленнасць – гэта тое, што адмысловая рыса беларуса. Ёсць беларусы і ёсць іх такой сусветны піар. На чым мы яго можам базіраваць, на твой погляд? Я лічу, што гэта сучасная наша музыка, беларускі рок і беларускі фолк-рок, і нават электронная музыка, як гэта «Молчат дома», група беларуская, якую ведаюць усе маладыя амерыканцы, уволі не беларускамоўныя. Гэта сучасная беларуская драматургія, літаратура, гэта Бахарэвіч і Халезін. Тое, што сёння мы частка сусветнага працэсу. Сябры, а падзяліцесь сваімі меркаваннямі, якім чынам нам варта будаваць вось нашы гэты беларускі глобальны маркетинг і піар? Напішыце ў каментарах. Мяне завуць Алесь Чахоўскі. Хадзем са мной. Ну, рассказывайте, куда вы меня привезли? Слухайте, ну мы таки приехали типовые, мы называем песочница, Кастрычніцкая. Былы завод папяровая, по-моему, папяровая фабрика, ось, якая, ну, може гадоў 5 таму была пераробленая под офисы, под нейкія workspace і мастацкія студыі. Але што класна, што людзі все вельмі сябруюць адным з адным, то бок вельмі такая атмасферная кам'юніці. Все ведаюць адзін аднаго, усе вітаюцца зранку. Вельмі прыемна. Падыходзім да легендарнай сцяны. Прывітанне Лесі Ільчукову, Мікіце Мелказёраву. Ну, вот эта пляцовачка нам вельмі падабаецца. Хочацца тут нейкую беларускую паці, можа, як-небудзь зрабіць. І мы неяк пашлі гуляць по этому будынку, скажем так, глядзець, што тут, як тут. І вот выпадкова мы знаходзім вось гэты закуток. Ну, зусім выпадкова. Да. Ад Норвуда это апошняе, што ты чакаеш, какой-то кластер мастацкі. І зараз уже все майстэрні занятыя мастакамі, а тады некаторыя былі адкрытыя, можна было проста зайсці ў пустое памяшканне. Так адразу сталі прыміряць. Я вось на паўнатую пайшла. Запрашаем вас. Мой маленькі куточак. Валянціна Сокалова, Ціна Стах, мастачка, ураджэнка Нясвіжа, пераемніца шляхетных манер і класічнай беларускай сціпласці, прыхільніца творчасці Марка Роткі і свайго земляка Міхася Сеўрука. Жыве ў ЗША 6 гадоў. Гэта твоя майстэрня? Так, гэта моя майстэрня. Так, я тут працую кожную раніцу. Потому што у тебя ёсць яшчэ іншая праца, так? Так, у меня яшчэ іншая праца ёсць, так. Так, бо мастацтвам складана зарабляць у Штатах. Так, вельмі складана. Чым ты займаешься додатково? Ну, что ты робишь? Я працую в дзіцячым садку. Вау, так, с маленькими американскими детишками. Ага. Так, я наставница. Расскажи, калі ласка, вот твой творчы псевдонім, чаму ты Ціна Стах, а по пашпарце Валянціна Сокалова? Калі выбірала свой творчы псевдонім, я вырашыла, што трэба, каб ён добра чытаўся паўсюль ва ўсім свеце. Валянціна Сокалова вельмі цяжка прачытаць амерыканцам. Ну, я подумала, будзе Ціна. І думаю, трэба
некае прозвішча прыгожае прыдумаць, каб была адсылка да Беларусі. І я прыдумала вось Стах з дзікага палявання караля Стаха. Так. Вось оно адкуль. Так, Як так. цікава, слухай, здорово. Ты сябе пазіцыянуеш як беларуская мастачка? Так, я як беларуская мастачка, і напісана ў мяне, што я з Беларусі. Я ўсім заўсёды кажу, што я з Беларусі. А хто звычайна твае працы там набывае? Это в основном былі беларусы, якія жывуць за межам. Так, яны, напрыклад, вось, і мае карціны, яны зараз па ўсім свеце знаходзяцца ў Францыі, у Канадзе, у Польшчы, у Літве, у Нідерландах. Гэта людзі, якія любяць таксама літаратуру. Працы гэта назва нейкай вядомай кнігі і цытатка падобрана. Не абавязкова беларускай. Вось ёсць беларускія, напрыклад, «Па што ідзеш воўча». Але ў мяне ўжо з'явіліся і амерыканскія пакупнікі. Пасля таго, як я гэтую майстэрню зняла. Файна, віншую Дзякуй. цябе. А іншыя, хто працуюць у гэтай прасторы наваколлі, яны ведаюць, што ты беларуска? Канешне, так. Я б сказала, што тут, у гэтых людзей, якія тут працуюць, у іх быў вялікі досвед пра Беларусь. Таму што яны ведалі Алеся Біляцкага, што ён атрымаў Нобелеўскую прэмію. Я думала, вау, так. Таму што не ўсе амерыканцы гэта ведаюць, але людзі у гэтай прасторы яны ведаюць Беларусь. Што для цябе ёсць беларускасць? Это тое, без чаго ты не можаш жыць, таму што гэта ты. Як дрэва з каранямі, калі ў цябе няма каранёў, то ты не жывеш. І для мяне гэта беларускасць. Ты згодна з такой тэзай, што Беларусь там, дзе беларус? Так, Беларусь это там, дзе мы. У нас ёсць такі цікавы мастак, і я яго называю амерыканскім Язэпам Драздовічам. Калі я пабачыла яго працы, я проста падумала, як такое можа быць. Асабліва я б хацела звярнуць увагу вось на гэтую працу, таму што тут дом, ён падобны на беларускі дом. І ён таксама вось марыць пра сусветы, пра іншыя планеты. Ты згодна з такой тэзай, што беларусы сэксі? Беларусы, канешне. Вось у меня муж беларус, он такі прыгожы. Як жа ж ён не сэксі. Но мне падаецца, это пра ўсіх беларусаў, што мы, калі ўжо ўзяліся, то мы ўжо не адступімся. Вось як зараз паказвае гісторыя, што вось пачаўся працэс у 20-м годзе, і зараз мы все ідзем, што б не адбывалася. І мне падаецца, вось гэта пра беларусаў. Сапраўды беларусы свету падтрымліваюць тых, хто апынуўся ў бядзе. Тым, каму патрэбна любая дапамога, гэта вельмі файна, і таму дзякую вам вялікі за гэта, за тое, што вы робіце. Новая Беларусь, яна ўжо існуе. Так, яна ўжо існуе, яна ўжо ёсць, так. Дзякуй, што ты прасоўваеш фактычна беларушчыну пра сваю творчасць, пра сваю дзейнасць. Так, дзякуй, што завітаў. Вельмі прыемна паразмаўляць. Я ішоў на сустрэчу, ведаў, што буду сустракацца з Валентинай. Яна мастачка. Я думаю, апрану я спецыяльную цішотку пра History of Art. І што вы думаеце? Я забыў зняць камізэльку проста. А зараз мы ідзем да Яўгена Workplace. Да ён не проста сэксі, ён яшчэ і здаравексі. Паліць тут канабіс? Не, у нас тут не асабліва, а я так палец. Так, слухай, а што ты казаў, што тут можна кавы папіць? А тут яна нармальная ці бадзяжная, як амерыканская заўсёды? Тут бадзяжная, мы табе зробім нармальную. Хорошо. Мне зробіць класную каву. Якім чынам забросіла цябе і Валю в Бостон? Па працы, насамрэч, все банальна, і вось калі пагутарыць тут з іншымі беларусамі, то распаўсюджаная гісторыя. Перавод, айцішка, все стандартно. Для всіх, я думаю, хто переїжджає в США, така трошки історія, непроста, і нам нема чого скардитися в плані, не знаю, побутовим, так. У нас там одразу праця була з документами, все добре. Коротше кажучи, в гэтым плане все цудоўна. Яўген Сокалаў, галоўны спецыяліст у галіне сімуляцыі і распрацоўкі інтэгральнай фотонікі, фронтмен гурта «Знарок», любіць беларускі рок, сучасны арт і ірландскі стаут, займаецца арганізацыяй беларускіх грамадскіх і культурніцкіх івентаў у Бостоне. Жыве ў США 6 гадоў. Навошта вы займаецеся беларускімі івентамі? Навошта вы гэта робіце? Адчуванне, што как-то так трэба. Тут как бы нават не стаяла выбора. Ты просто апынуўся ў гэтым месцы, ў гэты час, у гэтай сітуацыі, і ты адчуваеш, што окей, я там калісьці ў Беларусі сам удзельнічаў у канцэртах, калісьці там дапамагаў ладзіць канцэрты, ці проста бачыў, як сябры ладзяць канцэрты. І я разумею, што вот этот досвед, напэўна, можна неяк скарыстаць тут. Што для цябе ёсць беларускасць, да? Для мяне, напэўна, вось гэта адказнасць важная рыса. Што вось мы адказныя за будучыню, не ведаю, беларускай культуры,
беларус у нас як не знаю, як народа, так? Вось мне гэта рыса падаецца вельмі важнай, і яна неяк стала больш распаўсюджанай, мне падаецца. Я цалкам падзяляю гэтую думку, што без культуры няма нацыі, без культуры нас не будзе. Культура гэта тое, што робіць нас тымі, хто мы ёсць. Што наконт сучаснага мастацтва? Насамрэч, мне вельмі падабаецца, як Цемра працуе. Вось мастачка Цемра, згароднік, калі я не памыляюся, яна, я памятаю, была вельмі такая рэзанансная праца з размаляванай вышыванкай. Я памятаю, гэты першы такі быў, напэўна, на маёй памяці скандал у беларускім сучасным мастацтве і в публічнай прасторы. Я лічу, што гэта прям было вельмі крута. Мне асабіста таксама вельмі падабаецца, калі мастакам сучасным, і не толькі мастакам, музыкам становіцца магчымым спалучыць традыцыйнае нешта і сучаснае. Тут калі мы разважаем пра працы Руфіны Базловай, электра-этна, трэкі, шумы, спалучэнне, гэта эклектыка такая, беларуская мастацкая эклектыка. Агулам, што цябе перезаряджае? Просто выходзіць, бачыцца з людзьмі, нейкі там, не ведаю, будаваць вось гэта такое сацыяльнае сваё атачэнне. Не абавязкова з беларусамі. Для мяне вельмі спорт дапамагае. Прям класна, бег, гэта то, што я абажаю. Ты бяжыш, ты ні пра што не думаеш, слухаеш музыку, вось гэта манатоннасць нейкая такая, яна вельмі расслабляе, вельмі перазараджае. А ці ты бегаў хоць калі-небудзь марафон? Не. Ты мне мінулым разам распавядаў, што менавіта ў Бостане этот знакаміты бостанскі марафон адбыўся, на якім упершыню дапусцілі жанчыну. Жанчыну, так, ёсць такое. Я ўжо двойчы яго глядзеў, але я яшчэ вельмі далёка да таго, каб кваліфікавацца. Там вельмі высокая планка, насамрэч. Туды вельмі складана патрапіць. Мне марафоны не вельмі цікава. Мне больш падабаецца бегаць в камандзе. Гэта та эстафета, якую вы там час ад часу ладзіце? Так. Ёсць такія эстафеты, так? Яны на вялікай дыстанцыі, звычайна, 200 міль, гэта колькі? 350-360 кіламетраў дзесьці. Вось, такую дыстанцыю, в прынцыпе, людзі бегаюць і адні, але, хтосьці вырашыў не запарывацца, а давайте падзелім на 12 чалавек. Вось, і бяжыць каманда, кожны па невялікіх кавалачках, і, я не ведаю, гэта весела. Это складана перадаць, чым гэта весела, але это класна. Як бы ты мог сфармуляваць адной фразай дэвіз, слоган беларускасці? Некая дзяўчына, не памятаю, то з Магілёва, ці то з Гомля, а яна сказала дзесь у 20-м годзе: «Ідзі і Беларусь». Дзе Беларусь — гэта дзе слоў. Так, Яўген, я бачыў у цябе гітару, папрасіў цябе прытащыць яе сюды. Быў, напэўна, другі год, я нешта зусім засумаваў па Беларусі і падумаў, што ўсё, трэба набываць гітару, і набыў, незвычайно, я все как-то думал, якую набыць, і набыў вось гэту гітару Ovation. Яна зроблена ў Новай Англіі. Яна не маладая, по-моему, 86-го года гэта гітара. Дзядзька, карацей кажучы, які заснаваў гэты бренд Ovation, ён сам вынаходнік, бізнесмен, і гэта быў проста для яго хобі. А сам ён рабіў гелікоптары. Яго звалі Каман, Чарльз Каман. Также называюцца гелікоптары. Паглядзіце, пагугліце, яны такой незвычайнай формы, вы хутчэй за ўсё бачылі іх. Вось, і некаторыя інавацыі, якія яны выкарыстоўвалі ў гелікоптарах, яны таксама выкарыстоўваліся, напрыклад, пазітныя такія сінтэтычныя матэрыялы былі выкарыстаны для дэкі. Нейкія п'езаэлементы на той час таксама тут былі класныя для гуказдымальнікаў убудаваныя. Калі раптам адчуеш камунальныя пахі, і жыццё цябе возьме пятлю, зразумееш тады, што тры чарапахі па-ранейшаму цягнуць зямлю. Все, уже тягни, уже не поспеваем. Развитываемся. Давай, все, дороженьки. Давай. Да. Все, дякую, что доехал. Дякую. Суполка беларусаў Бостона дамовілася з мэріяй Бостона, што на дзень волі мэрія ўздыме беларускі сцяг. І калі яны ўжо дамовіліся пра ўсё, то мусілі прынесці сцяг, то там дзядзька, які быў адказны за гэты праект ад мэріі, ён паказвае з Вікіпедыі, што хлопцы, дзяўчаты, так вот же ваш сцяг, а там чырвона-зялёны. І гэта быў такой канфуз. Прыйшлось доўга тлумачыць, што чырвона-зялёны гэта не зусім наш сцяг. Вось. І ўрэшце рэшт яны вельмі хваляваліся, бо не ведалі да канца, ці ўздымуць менавіта бел-чырвона-белы сцяг. Але ўрэшце рэшт, як мы ўсе ведаем, менавіта бел-чырвона-белы сцяг быў узняты акурат тады, калі Святлана Ціхановская са сваёй дэлегацыяй была з візітам. І вось, і ўрэшце рэшт яны
на Дзень волі у Бостоне. Жыве Беларусь! Гості, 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 хтось ось нямата гості. Гості, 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 хтось кіські дісті, штось. Гості, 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 хтось ось нямака гості. Гості, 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 хтось з кимсь дісті, штось. Я у Бостоні знаходжуся у Lucky Strike. Називається акурат таким же чином, як і сигареты, але не мае ніякага дачынення да сигарет Lucky Strike, потому што гэта перакладаецца як чарга удачы. Гэта установа, а дакладней сетка устаноў, якіх можна пабавіць час, пагуляць у гульнёвыя аўтаматы, боулінг і більярд, адпачыць у бары ці іншыя гульні, якія я вам зараз пакажу. Але сёння тут адбываецца Belarusian Social. Падарэнне Інна, прывітанне. Прывітанне. Вы пераехалі сюды ў Штаты ўжо 20 год таму. 20 год назад. Дарэчы, учора ў Інны быў дзень народзін. Сегодня, мы вчера отмечали. Учора вы пачалі просто. Раскажыце, як вы сюды потрапілі? Вот вы не ведалі пра гэта мерапрыемства, але чамусьці раз. Не знали. Моя подруга-семерячка сказала своей дочери, что у меня сегодня день рождения. И дочка решила найти какое-нибудь мероприятие, чтобы меня поздравить, вывести в люди. И нашла белоруса, она знала, что я белоруска. Нашла вот, где встречаются белорусы. Приехали и очень довольны, что я увидела своих земляков. Удачи, я думаю, что мы еще с вами где-нибудь побачимся. На купалле, на концерты, на Майтюшкевича ходили? Нет. Сейчас будем ходить. Вот сегодня первый раз пришли. Треба ходить на всех белорусских артистов. Мне очень стыдно, что нас в свое время не научили свободно по-белорусски говорить. Вот молодежь, мне очень радостно, что говорят по-белорусски свободно. Ну, супер. Дякую вам. Спасибо большое. Бостон мяне сапраўды ўразіў, было столькі класных сустрэч, спатканняў, размоваў, шпацыраў, што немагчыма проста іх змясціць у адну серыю. Таму у наступных 2 серыях вас чакаюць яшчэ некалькі герояў. А канкрэтна, прафесарам матэматыкі Аркадзем Кірштейнам, з якім мы, дарэчы, хадзілі ў горы і ездзілі на рок-фэст у Флориду, мы завітаем ва універсітэт Тафтс, што ў Бостоне. Прогуляемся з вами па універсітэту, паглядзім, што такое універсітэцкі кэмпус в Бостоне. Запытаемся у Аркадзі, што ёсць прыкладная матэматыка і якім чынам яна можа быць звязана з даследаваннем ракавых пухлін. А таксама запытаемся у прафесара матэматыкі, праз які час штучны інтэлект цалкам вымесціць матэматыкаў. Апынемся з вами бадай у адным з самых знакамітых і прэстыжных універсітэтаў свету Гарвардзе. Даведаемся, якім чынам Максім Богданович апынуўся ў Гарвардзе. Адкажем на пытанне, чаму раней абітурыентам Гарварда трэба было здаваць адмысловы экзамен па плаванню. Прабяремся ва універсітэцкую абсерваторыю. А таксама даведаемся, навошта першакурснікі раз на год бегаюць па кэмпусу нагішом. Ну і пазней асобнай серыі я планую выдаць інтэрв'ю з выбітным беларусам, доктарам, прафесарам біямедыцыны Юрыем Паповым. Пагаворым з ім пра дэталі ўскрыцця Стэфана Баторыя і як яно паўплывала на развіццё сусветнай навукі. Таксама закранем пытанне легалізацыі канабіса і іншых псіхатропаў, абмяркуем, што адбываецца з навукай у Беларусі, а таксама чаму беларусы крутыя, але чаму нам варта павучыцца у амерыканцаў. Цісні падабайку, дзяліся з сябрамі і пабачымся неўзабаве ізноў, каб пачуць беларускі вайб у 2 крутых універсітэтах Новай Англіі.